Прывітанне, сябры. Гэта падкаст Светкі Леваркі Гіцеля, і сёння мы расказваем пра апошнія матчы Лігі чэмпіёнаў групавой стадыі. Мяне завуць Ваня. Мяне завуць Ірына. З якой групы пачнем? Ну давай традыцыйна зверху ўніз групы А. Окей. У групе А мы маем Федэрысію і Еўрафарм, якія вылецелі, Віслу і Дынама, якія ацалелі, і Спортинг, які стаў другі. Што з гэтага больш за ўсё здзіўляе? Здзіўляе дэфіс радуе спортинг увогуле ў гэтай групе. Па аўтсайдерах нават тут нічога дзіўнага. Мне здаецца, мы на працягу ўсяго сезона з табой хавалі гэтыя каманды, і так яно і здарылася. Прычым, што дзіўна, Еўрафарм там штосьці яшчэ так прадэманстраваў паядынку з ПСЖ. Там былі нейкія, калі ўжо не было ніякага ў гэтым сэнса, але, як ты кажаш, яны не кінулі гуляць. Гэта сапраўды так, але ўжо было позна. Калі Еўрафарм, ён тут гуляў гэтыя 14 матчаў нашмат лепш, чым я чакаў ад іх. Ну так, яны вылецелі, яны ўжо не мелі шансаў у апошняй гульні, але штосьці дэманстравалі. Можа, не так усё і дрэнна. Але тут мы мусім сказаць пра Віслу, якая на гэтым адрэзке пасля чэмпіянату свету набрала 7 пунктаў і магла набраць 8 пунктаў. Ну, то бок там плюс 5 было дзесьці блізка да канцоўкі, і яны наўпрост згубілі. Прычым яны апошнюю атаку павінны былі браць. Больш за ўсё, напэўна, расчараваліся гэтаму выніку ў Берліне, бо Спортингу хапіла гэтай нічыёй, каб мець лепшы баланс з Берлінам, з ПСЖ. Мы бачым, што Спортинг, і мы тут павінны зрабіць дысклеймер, што яны гулялі без аднаго з братоў Кошта апошні матч. І нават гэта не перашкодзіла ім выйсці ў чвэрцьфінал. Так, Але спортингу толькі кампліменты, проста вось няма чаго і дадаць. Але ці верыш ты ў тое, што Спортинг гэта прэтэндэнт на фінал 4? Я спадзяюся, што гэта так, і гэта цалкам магчыма. Гэта не фантастычны сцэнар. Але з упэўненасцю сказаць, што так будзе, я не магу. Ну, то бок, глядзе, яны будуць гуляць з пераможцам у пары Нант-Вісла. Так, ну. І, напэўна, для мяне гэта ўсё ж нейкі фаварыцкі статус. Так, згодна абсалютна. Нягледзячы на тыя кампліменты, якія ты на адрас Віслы накіраваў ужо, і нягледзячы на тое, што мы заўсёды адзначаем Нант як адну з самых моцных стабільных каманд у гэтым сезоне, тым не менш, спортинг, здаецца, можа дасягаць найвышэйшых мэтаў. Калі мы глядзім на гэты Нант, мы трошачку да другой групы перайдзем для кантэксту, то Нант падаецца камандай, якая мае вельмі высокі патэнцыял, але якая не даводзіць справы да канца. Мы гэта бачылі сёння. Яны прайгралі -6 у Парыжы ў матчы, які рабіў бы іх чэмпіёнамі. Калі б яны выйгралі, яшчэ засталіся шансы. Нікога, акрамя Тулузы, не засталося з тых, хто можа адбіраць пункты ў Нанта. Парыжу застаўся Монпелье 30 траўня. Але, цяпер усё ў руках ПСЖ. І тое ж самае было напрыканцы групавой стадыі, калі Нант быў фаварытам. У паядынку з Ольбергам. Напэўна, так. І проста не датрымалі. Проста Ольберг, які вельмі дрэнна гуляў увесь матч, ці там у Ландзіна нічога не пайшло, акрамя Семерыка, на які ён выйшаў і казаў, што толькі ў адной каманды ёсць Ландзін. І неяк гэта выглядае даволі сумна. Сумна з аднаго боку, з іншага хочацца мне часта даволі сказаць, што Тіба Брые проста варта стаць больш дарослым. І тады гэта будзе такі паўнавартасны лідар. Ён зараз ужо вялікія заяўкі на гэты конт робіць, але тым не менш вось быццам не хапае трошачкі у пэўных момантах і Нанту ўвогуле вось Брые персанальна. Ці то ўпэўненасці, ці то ўстойлівасці, вось штосьці такое падаецца. Ну і яшчэ не хапае гульцоў. То бок
колькі ўжо траўмаваных там, калі ламаюцца два чалавекі з адной пазіцыі за адзін матч, гэта ўжо ну, такі трывожны званочак. Ну так, у іх ростер увогуле зараз вельмі абмежаваны, там такая каманда, якая змагаецца насуперак гэтым абставінам. Ну і яшчэ колькі словаў трэба сказаць пра віслу, чаму мы не бачым віслы як галоўнага прэтэндэнта. Ну скажы, як чалавек, які зноў-такі наведваў швенту войну, скажы колькі словаў пра віслу ў кантэксце і гэтага паядынку і ўвогуле. Так, Вісла выглядае камандай, якая можа браць сваё, калі сапернік цалкам дазваляе гэта рабіць. То бок калі мы паглядзім там на матчы з ПСЖ, з Фюкса, з тым жа Дынама, гэта матчы, у якіх Вісла выглядала добра, але таму што ёй дазвалялі гэта рабіць. Калі супраць Віслы гуляюць жорстка, калі Віслу разбіраюць па костках у абароне, гэта ўсё, это пішы прапала. У кантэксце швентай войны там здарылася тое, што ў віспы гуляў толькі Міха Заравец. 10 галоў і гэта там колькі там 40% камандных, так ты далёка не дойдзеш. І атрымліваецца зараз вісла ідзе з кельц абсалютна нос к носу, так? Так, але ў іх у першым матчы была лепшая розніца і гэта спарадзіла такія крыватолкі у польскай прэсе, таму што ў кельцы лепш розніца з іншымі камандамі, а ў віслы лепш розніца непасрэдна з кельца. І там нават федэрацыі, дакладней не федэрацыя, а лізе, трэба было вось камюніке выкатваць пра тое, што не-не-не, рэгламент не змяніўся, вісла ўсё яшчэ будзе вышэй напрыканцы, калі ўсё застанецца так, як ёсць. Цікава. Ну, у іх яшчэ застаюцца там колькі вочных сустрэч. Ну, падаецца, што мінімум 3. Кубак і А кубак мінімум яшчэ. кубак яшчэ, і яшчэ 2 матчы ў фінале мінімум. Дарэчы, талант дышыбаю, калі заходзіў на прэс-канферэнцыю пасля матча, ён паціснуў руку ці штосьці там адбылося і сказаў, што ну дай Божа на фінале зустрэнемся. То бок такі Ну, ўжо заявачка. цікава, што ён паціснуў руку там дзесьці ў прэс-руме, таму што па заканчэнню матча там сцэна я глядзеў, мне ні на што не цікава было глядзець, акрамя аднаго моманту. Падыходзіць талант да суддзяў, цісне рукі, падыходзіць сабаты да суддзяў, цісне рукі, і абодва робяць выгляд, што адзін аднаго не існуе. Слухай, можа яны не паціснуў, я проста гэта здаецца было на сайце кельцы і яны проста напісалі, што вось гэта былі першыя словы, з якіх пачалася прэс-канферэнцыя, то бок ён звярнуўся да трэнера суперніку. Мне так гэта было зразумела. Але мы адзначым, што кельца выйграў з розніцаю адзін мяч у вельмі такім шчыльным паядынку, дзе кельца гуляў у гандбол з пераменным поспехам, вісла гуляла у бяжы кідай, таксама з пераменным поспехам, але ну па атмасферы просто топ. Ну і не пабіліся. Таксама можна як Не, вось гэта сказаць. якраз марнавала ўсё, ну тому што мы чакалі того, што будзе горача, а ну, за першую палову там можа нават 5 выключэнняў было. То бок Ну, занадта яны стрыльна, занадта стрыльна Ну, ўсё. здаецца, яны так трошачкі назапашваюць сілы, таму што яшчэ вялікі адрэзак сезона наперадзе і найбольш адказны. У кельцы гэта было там за колькі дзён да выезда ў Заграб. Гэта быў важны паядынак. Так што робіць выснову. Тады можам перайсці да кельца і да таго, як ўсё скончылася ў іншай групе. І там насамрэч для кельца ўсё было вельмі складана, тому што нас здзівіў Кольстад, калі ён набраў пункты, якія мы не чакалі. І ведаеш, калі Барселона вырашыла, што ёй не трэба гуляць гэты апошні матч, ну Кольстад быў у плэй-оф. Так. І для кельца гэтыя атрымліваецца там тыдзень і колькі там дней, это ну, просто выпрабаванне. Это спачатку нічыя у вельмі шчыльным матчы з Нантам, потым перамога ў швентай войне, потым перамога ў Заграбе, так, на жылах, на суперэмоцыях, пры вялікай падтрымцы і сваіх, таму што з кельца колькі аўтобусаў туды паехала.
і ўваход быў вольны на матч. Але і пры вялікай вялікай падтрымцы ў Загрэбе, таму што гэта быў апошні матч у лізе чэмпіёнаў для Цімура Дзібірава. І, здаецца, на такіх узнятых пачуццях вось пачынаў Загрэб і так натхнённа змагацца з першых хвілін. Гэта быў няпросты матч. Ну, я скажу так, что Кельце аддзячыла Тимуру Дзібірову і показала яму на развітанне сярэдні палец у адказ. Ну і Міхал Алейнічак, здаецца, абсалютны герой гэтага паядынка, які на апошняй атацы, здаецца, у апошняй атацы кельцы ён закінуў гол і яны адстаялі ў абароне. Пры гэтым Кельце будзе паядынак з Берлінам, які прыйшоў у форму. Дарэчы, потым мы распавядзем пра тое, што там адбываецца ў Бундеслізе, але калі мы глядзім на апошнія матчы ліз у лізе чэмпіёнаў, ну там дарма, што яны не другія ў гэтай групе, таму што перайграць Веспрэм без аніякіх шансаў для Веспрэма. Дарэчы, Веспрэм мог стаць другой камандай, якая здабыла ідэальны рэзультат, ідэальны вынік дома. Ведаеш адзіную каманду, якая выйграла усе 7 матчаў дома? Барселона? Не, гэта Спортинг. Спорце? Ой, ну вось як. Вось. І мы маем гэты Берлін. А дзе вы былі раней, хочацца спытаць? Дзе вось вы былі раней, Берлін? Ну, слухай, гэта цікава, таму што з аднаго боку так. Берлін гэту групу мог нават і выйграваць, калі б яны там гулялі з поўнай выкладкай кожны матч. Мне ўсё ж падаецца, што Берлін гэта каманда, якая яшчэ абірае, дзе ім змагацца, дзе ім не змагацца. Таму што, ну, ёсць матчы, якія максімальна правальныя. Абсалютна. Ну, то бок, выкіньце гэты матч з Віслай, і вось каманда ў чвэрцьфінале. Ну і зноў-такі паядынак з Веспрэмам такі быў неадназначны, таму што з боку Веспрэма адчувалася, што яны ўжо, ну, не тое, каб кінулі гуляць, каманды такога ўзроўню не кідаюць гуляць. Але яны выходзілі з пэўнымі чаканнямі ад гэтага матча, і яны былі не настолькі вострыя, як у ліз. Таму адной з зорак у першай палове, напрыклад, быў Аарон Палмерсон. Вось уж не чакалі, дык не чакалі. Для мяне галоўнай зоркай гэтага Веспрэма ў гэтым матчы быў Хаві Паскуаль, які там на нейкай мяшанцы іспанскай, ангельскай і бог ведае яшчэ якіх моў спрабаваў данесці да гульцоў, што яны павінны гуляць, і тое, што яны робяць, гэта не тое, што ад іх чакаюць, і ўвогуле дзе ваша павага да гледачоў. Так, эмацыйны спіч. Але ўсё ж такі галоўны герой не ў Веспрэме, увогуле гэта Цім Фрайхофер, зноў-такі чалавек, які апошняй атакай вырашыў лёс гэтага паядынка. Ну так, мне вельмі спадабалася, мне ўвогуле спадабалася, як Яран Зіверт вёў гэты матч, тому што на кожны эмацыйны тайм-аут Паскуале ён адказваў тым, што ну акей, хлопцы, усё не так дрэнна, як на табло. Вось мы там губляем мяч тут, вось у нас не атрымліваецца гэта, гуляем далей вось гэта і гэта, і не забывайцеся вось на гэтых хлопцаў у абароне. І гэта выглядала так на кантрасце просто вау. Хто з гэтых людзей маладзейшы на 30 гадоў? Па-першае, маладзейшы, па-другое, ну, увогуле Яран Зіверт такі больш тактык, больш, ну, такі, ведаеш, грунтоўны вельмі чалавек, бачна, што ён больш пра думку, а Хаві Паскуаль пра эмоцыі. Ну, як мінімум у гэтым паядынку. Я не кажу, што ён нейкі не настолькі вялікі трэнер, ён абсалютна неверагодны ў сваім пакаленні ўвогуле. Але так, ось Яран Зіверт праявіў сябе як такі маленькі, ну як сказаць. Была такая нейкая аналогія з шахматамі, ўжо не памятаю, ці то дзіцячая казка, штосьці такое. Там вось маленькая пешка, якая вырашала. Вось тут штосьці падобнае. Гэта камплімент, а не для таго, каб прынізіць Ярана Зіверта. Ну, гэта пешка, якая ідзе ў ферзі. Абсалютна. Калі мы глядзім на гэтую пару Кельце-Берлін, мне падаецца, што ў Кельцы вельмі мала шансаў.
І мала шансаў, ёсць аб'ектыўныя абставіны, ёсць гэтая ж праблема з брамнікамі традыцыйная. І так, невядома за кошт чаго. Але зноў-такі у нас ёсць яшчэ 3 тыдні да гэтага матча, там 27 сакавіка, здаецца. Вось 28 29 10 так. ну вось, ёсць час падрыхтавацца, ёсць час разабраць Берлін па костачках, але гэтага можа быць недастаткова. Так што так, я не зайздрошчу Кельцы і таланту Дуйшыбаеву асабіста. Я скажу нават больш, напэўна, Берлін мае шансы і супраць Ольбарга. Пры тым, што Ольбарг выглядае лепш. Я не кажу, што Берлін фаварыт супраць Ольбарга. Якраз не. Ольбарг выглядае больш стабільнай камандай, больш зразумелай камандай. Нават не гледзячы на тое, што яны звольнілі Майка Махола цягам сезону. Але там ёсць запас, там ёсць нейкі запас, і тое, як яны змагаліся ў апошніх турах, паказвае, што у іх ёсць гэтая прага да перамог, калі нават у матчах, дзе нічога не атрымліваецца, яны знаходзяць нейкае там другое дыханне. Так. І ці звязваеш ты гэта з прыходам Сандера Сагасана? Я яго нават не заўважыў на пляцоўцы. Будзем шчырымі. Я слухаю, у іх там такі цікавы малады датчанін на гэтай пазіцыі. Бунк. У нас яшчэ засталіся два кусты. Адзін з Барселонай. Як табе Барселона ў апошніх турах, дарэчы? Слухай, я прынцыпова, здаецца мне зараз, што прынцыпова я не гляджу за Барселонай. Я не ведаю. Нічога цікавага ўжо я ад іх не чакаю. Цікавае будзе бліжэй да чвэрцьфіналу. Я разумею, каманды, якія ў адпачынку не выклікаюць ніякай Ну так. цікавасці. Так а ім ужо немаведама дзеля чаго вось гэтае ўсё. Але ў іх, напэўна, самы цікавы вось гэты куст атрымаўся там ПСЖ з Сегедам. Будуць вырашаць, хто пойдзе бароцца з Барсай. Табе не падаецца, што Сегед гэта такі венгерскі Нант? Ну, цалкам так. То бок каманда з патэнцыялам, каманда, якая гэты патэнцыял пускае ў трубу. Ну так. І калі з Нантам у нас няма прэтэнзій да трэнерскага штаба, то вось у піку зноў-такі гэта ўжо казалі мы з табой, што штосьці там такое не тое. Ну, апошні матч з Магдебургам гэта шалёна дрэнна. Так, і Бенет Вігерт гэта мега-коуч. І тут трэба было аказваць супраціў з першых секунд, і вось не атрымалася ні ў каго прычым. Ну, гэта нейкае шаленства тое, што Магдебург, які выглядаў восенню, ну, прыкладна, настолькі ж мёртвай камандай, як Вісла, Так. взяў усё ў свае рукі і нават без ніякіх пытанняў пайшоў далей. Павернемся да ПСЖ з Сегедам. Ці бачыш ты шансы ў Сегеда? Вось не. Прычым я нават так вельмі коротка адкажу, таму што мне здаецца, што зараз проста ў топ-форме Элаім Пранді. І вось ён проста адзін, калі будзе добра сябе адчуваць і ўвогуле настроіцца на гэты матч, ён проста яго вырашыць амаль што ў адну асобу. Ну, мне таксама падаецца, што ПСЖ будзе вышэй. Не з-за Элаіма Пранзі. Ну, з-за яго, канешне, але не толькі з-за яго. З-за таго, што гэта каманда, якая проста стабільней маральна. І у плэй-оф гэта вельмі цэнна. Калі ты разумееш, што табе трэба, калі ты можаш адказваць на розныя выклікі. Просто я ведаю, што калі ў піка пойдзе штосьці не так, яны паплывуць. Ну так, і ПСЖ так столькі разоў ужо быў у фінале 4, у чвэрцьфіналах. Яны ведаюць, як там сябе паводзіць. Вот далей не ведаюць. А вось на гэтай стадыі яны добра арыентуюцца. Дарэчы, я не бачу ПСЖ ў фінале 4 ні пры якіх умовах. Ну вось. Ну, Барса фаварыт, у Барсы ёсць запас, у Барсы гуляе не адзін чалавек, у Барсы ёсць нейкая Біль моладзь. Нільсэн.
Ну так, ну але тое, пра што я хачу сказаць, то што там хапае моладзі, якая там выходзіць на свае 5-10 хвілінак і ўжо штосьці паказвае на гэтым узроўні ў паўтаварыскіх гульнях. І гэта, Так. напэўна, больш за ўсё ўражвае ў гэтай барсе. Не той вынік, які яна паказвае, а вось тое, што яны пры гэтым яшчэ нейкія там сайт-квесты праходзяць. Ну, ёсць такое. Ну і зноў-такі траўмы цяжкія, як, напрыклад, у Гансала Переса де Варгаса, якія ўвогуле, мне здаецца, што не паўплывае гэта, таму што ёсць цалкам эквівалентная замена. Не, ну гэта можа паўплываць у фінале чатырох. Да фінала чатырох, напэўна, не. Ну, паглядзім. І ў нас застаецца апошняя тройка гульцоў. Магдебург супраць бухарэсцкага Дынама. Бухарэсцкае Дынама, дарэчы, перад апошнім турам мела 5 параз запар і там штосьці зламалася так, што ўжо не выглядае на тое, што пачыніць. Дагульваюць і ўжо сканчаюць міжнародныя выступленні ў гэтым сезоне. Гэта так выглядае насамрэч. Ну, дзякуй Фрэдэрысіі за тое, што далі ім гэтыя 2 пункты. Так, так. І цікава, як гэта паўплывае на будучыню Давіда Давіса ў клубе. Я не памятаю, але мне здаецца, што там былі нейкія ўмовы па выхадзе ў пэўную стадыю. Ну, яны выйшлі ў 1/8, напэўна, 1/4 Ты не думаеш, што гэта выглядала. максы? Ну, калі мы глядзім на удзельнікаў, на ўсіх, ну, што Дынама гэта топ-8? Ну, не, Не. абсалютна не. Ну, так, згодна. Дарэчы, мне падаецца, што вось у 1/8 у Магдебурга самы просты шлях. Ну так, так, ёсць такое. А вось потым нас чакае дэсерт Магдебург. Ну, хутчэй за ўсё, Магдебург на 99,9%. Магдебург супраць Веспрам. Ці ёсць шансы ў Магдебурга? Хацелася б, каб былі. Але, ну, вось мы пабачылі Веспрем у паядынку апошнім, што ёсць там тонкія месцы, ёсць розныя варыянты. Магчыма, Магдебург скарыстаецца. Але на класе, на ратацыі, на ўзроўні індывідуальных гульцоў, безумоўна, Веспрем фаварыт. Тут казаць няма чаго. Ну, я дзесьці стаўлю 60/40, бо Аптымістычна, насамрэч. Я думаю, што 80/20. ну, я суджу так, што у Магдебурга будзе штосьці стылістычна падобнае на тое, што рабіў Берлін у апошнім матчы. Але ну, ці хопіць гэта і з іншага боку, ну, гэта будзе больш сур'ёзны матч для Веспрама з большымі стаўкамі, з большай адказнасцю. Таму цалкам верагодна, што Веспрам будзе лепш прыгатаваны, і мы бачылі з Берлінам там была невялічкая розніца. Класна, я люблю, калі мы з табой не супадаем. Ну і што ў нас атрымліваецца? Нашыя стаўкі на фінал чатырох. Веспрам, Барса, Ольберг ці Берлін. Ось я тут, напэўна, на Берлін пастаўлю. Паспрачаешся? Ну, я на Ольберг пастаўлю. Окей. І спортинг. Я ставлю на спортинг. Так, абсалютна. На каго б яны не выходзілі, я заўсёды за спортинг. З дзяцінства за спортинг. З дзяцінства братоў Кошта за спортинг. Улічваючы тое, наколькі яны маладзей за нас з табой. Так, не так давно гэта было ўсё. Ну так. Мы пераходзім да Бундеслігі, і там у нас вельмі цікавая сітуацыя. Калі мы залічым Магдебургу перамогі ў матчах, дзе яны яшчэ не згулялі, перанесеных, мы атрымліваем 5 каманд, якія падзелены всього 2 пунктамі. Мы атрымліваем 5 каманд, якія могуць прэтэндаваць на чэмпіёнства. Ну клас. Канешне, не, гэта увогуле гэта нейкі выбух у мозгу, таму што ніколі яшчэ такога не было. Там была статыстыка, колькі там пунктаў было паміж першымі
некалькімі 6-5 камандамі пасля 21 туру. І такога не было, ну, гадоў 20, напэўна. Дакладна, 20. На маёй памяці дакладна не было. І мы ўжо некаторыя з гэтых каманд мы хавалі. Ну, то бок Мгм. Магдебург, які восенню рабіў штосьці незразумелае. Не, бачым, што аднавіліся ад траўмы гульцы і ўсё стала на свае месцы. Канешне, ім цяжэй за ўсіх будзе, таму што ім яшчэ колькі матчаў згуляць. Атрымліваецца 3 матчы ў іх яшчэ перанесеныя. У іх, канешне, будзе календар такі непрыемны. Але зноўку ж у іх усё ёсць. І давай пра кожную каманду, якая прэтэндуе, напэўна, іх шансы будзем ацэньваць. Мы пачнем з Магдебурга. Ці верыш ты ў тое, што яны могуць стаць чэмпіёнамі? Я не верыла ў той сезон, калі яны сталі чэмпіёнамі. Таму я такі сабе летапісец Магдебурга. Але гэта цалкам магчыма за кошт таго, што будзе зроблены перакос у Бундеслігу, а не ў лігу чэмпіёнаў. Вось мне здаецца, фактары поспеху гэта калі выберуць толькі адзін турнір, але яны гэтага не зробяць. І яны будуць на кожны матч выходзіць як на апошні і там і там. Таму я не веру, што гэта будзе перамога ў Бундеслізе, але здаецца, можа якое другое, трэцяе месца цалкам магчыма. Ну, я іх бачу цалкам кантэндерамі да апошняга, таму што у іх ёсць штосьці такое, што ім дазваляе перамагаць і Ой, давай я скажу, што дакладней хто. ну, Беннет Галоўны Вігерт. трэнер. Так. І здаецца, што Беннет Вігерт ён пераадолеў вось гэты крызіс ідэй, таму што пасля перапынку яны выглядаюць нашмат лепш. І яны ўжо тут вось памятаеш, калі яны толькі пачыналі ў лізе чэмпіёнаў гуляць, мы казалі пра тое, што каманда стомлена ад таго, што яны робяць адно і тое ж. Так. Больш не. Перайдзем да наступнай каманды, і гэта Кіль. Ці памятаеш ты, як Кіль выглядаў на пачатку сезону? Дрэнна. Што тут кажуць? Дрэнны Кіль і Андрэас Вольф. Так гэта выглядала. Гэту зебру хацелася прастраліць. Застрэліць. Так. Яшчэ там, калі ты памятаеш, было ці то гэта былі перадсезонныя зборы, ці то штосьці такое, калі яны зрабілі вельмі смешны допіс у Інстаграм, што можа недзе драпануў, можа і зламаў палец Крысціян Шпрэнгер, асістэнт Філіпа Іхі, і там проста, ну, стаўце лайк, і ён хутчэй будзе паправіцца. Там штосьці такое, я падумала, вось здаецца, гэта самае лепшае, што, ну, самае такое мілае і прышпільнае, што мы пра Кіль за ўвесь сезон пабачым. Але вось не. Кіль набраў вельмі добрую форму. Яны выглядаюць такой сур'ёзнай камандай, якая ў гэты момант, напэўна, гуляе лепш за астатніх па якасці. Пагаджаюся. Ці хопіць гэтага да канца, я не ведаю, таму што мы бачылі вельмі розны Кіль цягам гэтага сезона, але калі яны будуць вось роўна так жа выходзіць на ўсе матчы, і мы памятаем, што яны не гуляюць у лізе чэмпіёнаў. У іх там няма матчу 1/8. Яны з першага месца выйшлі ў Еўралізе. Таму цалкам верагодна, што Кіль можа пазмагацца за чэмпіёнства, і для мяне гэта такі ценевы фаварыт. Нават фаварыт. Нават я не пабаюся гэтага слова. Кіль у гэтым туры проста выдатны матч правёў супраць Райан Лёвен. Мы разумеем, што гэта не той Райан Лёвен, да якога мы прызвычаіліся за некалькі сезонаў. Гэта каманда з сярэдзіны турнірнай табліцы, і гэта трэба ўлічваць. Але тым не менш, у суперпрайме зараз Эліс Эліфсон о Шипаготу. І гэта вось чалавек, на якога варта ускладаць галоўныя надзеі ў тым, што тычыцца менавіта закінутых мячоў. Таксама Дуля Дувняк патроху ўжо мацае зямлю пад нагамі пасля чэмпіянату свету, можна сказаць. І галоўнае, я не спынюся паўтараць, палова гэтай каманды зараз гэта Андрэас Вольф. Дарэчы, вось ты сказала пра матч супраць Райан Лёвен. Гэта ж тое, з чаго пачынаўся сезон, і пасля чаго мы паглядзелі на гэтую каманду, такія, ну, не. Яны нават не намагаюцца.
гэта неба і зямля, гэта вось, напэўна, мы у гандболе за апошнія сезоны не бачылі такога прагрэсу цягам аднаго сезона. Рэнесанс кільскі. Ну так, і ну, напэўна, мы ўжо у тым узросце, калі б мы хацелі, каб Кіль вярнуўся ў лігу чэмпіёнаў. І гэта праўда так. І мы зноў-такі мы з табой шмат крытыкавалі Філіпа Іху. Давай яго трошачкі і добрае штосьці пра яго скажам. Філіп Іха дагрукаўся, знайшоў усе словы. Яны ж тактычна яны гуляюць тое ж самае. Угу. Там нічога не змянілася, там гульцы сталі лепшай копіяй саміх сабе. І гэта таксама вялікае дасягненне, таму што, напрыклад, той жа Хенрык Пекелер, здаецца, зараз перажывае ледзь не лепшы сезон у Бундеслізе, а чалавек ужо і за 30. Ну, напэўна, з часоў, калі ён гуляў у Рейн-Левен, мы такога не бачылі. Угу. Ну што, у нас есть Ганновер. Для мяне Ганновер это команда з самымі вялікімі, я скажу, жыламі. Яны пакутваюць. Яны там штосьці пайшло не так. Яны ў кожным матчы ім увогуле по барабану з кім гуляць. Яны будуць паказваць штосьці не вельмі якаснае, але вось яны на жылах будуць выцягваць усе матчы. Сёння яны саступалі 5, я уже Гамбургу. такі Гамбургу, я уже паглядзеў такі, ну, все зразумела, пайду я глядзець што-небудзь іншае. Потым прыходзіць пуш, в сэнсе выйгралі. Так, І а зноў. да гэтага нічыя з Эрлангенам, з якой я, прашу прабачэння, папёрлі трэнера праз дрэнныя вынікі. Мартин Шваль пакінуў Эрланген менавіта з той прычыны, што каманды вылятаюць у другую Бундеслігу. Ну, гэта сведчыць аб чымсьці, і мне падаецца, што далей лепш не будзе. Можна траціць столькі нерваў, браць сваё у адным, двух, трох, чатырох, 5 матчах, але ну, яны вычарпалі гэты ліміт ужо. Ты ведаеш, вось гэта імкненне создаваць трылер у кожным паядынку, і гэта ну, нейкі дрэнны фэншуй. Гэта не круто. І Не, я думаю, што так. гэта Бундесліга іначе, ну, Ну, слухай, ну, все ж таки не з Эрлангенам. Пры ўсёй павазе. Атрымліваецца, што на заключны этап сезона ўжо можа і не хапіць сіл ні маральных, ні фізічных. засталося 12 матчаў, і калі я гляджу на календар астатніх каманд, я гляджу з кім з моцных каманд ім гуляць для таго, каб ацэньваць шансы. Калі я гляджу на Ганновер, я ўвогуле не адрозніваю. Ну, яны могуць губляць увогуле ва ўсіх матчах, але ну, мы так кажам, што слухачам можа падацца, што мы не любім Ганновер. Не, Ганновер гэта клёвы клуб, там ёсць Рэнер Сосчынс. Ёсць Марыус Штайнхаузер, дарэчы, яшчэ адзін выхаванец, можна сказаць, Рейн-Лёвен, які зараз перажывае другую маладосць таксама пасля 30. Вось, там ёсць шмат гульцоў якасных. Гэта клуб, які ну, скокнуў вышэй за сваю галаву нашмат. І я не мог уявіць сабе, што мы будзем абмяркоўваць, ці здольныя яны бароцца за чэмпіёнства ў Бундеслізе пасля 22 тураў. А яны здольныя, але ну, ёсць нюансы. Ну, карацей, паглядзім. Так. І нам засталіся лідары. Гэта Берлін. Ці разумееш ты, што робіць гэты Берлін? У Бундеслізе ці ўвогуле? За апошнія гадоў 5. Па За ўсіх турнірах. апошнія гадоў 5 прыкладна так. То бок апошнія гадоў 5 гэта ты прыкладна з прыходам на пасаду спартыўнага дырэктара Штэфана Крэчмара звязваеш перамены ў Берліне. А так яно і ёсць насамрэч. Ну, Шмат слухай, чым. я быў на тым матчы, на якім яго ставілі спартовым дырэктарам. Гэта быў экстаз арэны. Я думаю, яго любяць. Ведаеш, вось
Калі у цябе ёсць там некалькі дзяцей, калі ты настаўнікам працуеш ці яшчэ нешта, у цябе есть добрыя выдатныя дзеці, якія класна вучацца і ўсё такое, і ты іх ну любіш, а ёсць адзін хуліган, якога ты любіш больш за ўсіх. Вось Штэфан Крэчмар гэта штосьці такое. Я пагаджуся, потому что, ну, гэта панк ад гандбола, а мы Панк. все любім панк. І Дэніса Родмана мы любілі ў баскетболе, а Штэфана Крычмара любім у гандболе. Все так, але ну, калі мы глядзім на шанс. Берлін гэта каманда, якая не выйгравала Бундеслігу. Рэч. Угу, так. Калісьці трэба пачынаць. М. Але я чамусьці не бачу. Я іх бачу другімі. Прычым другімі пасля каго заўгодна. Ну, магчыма, другімі трэцімі. Штосьці такое. Там хапае якасці, там ёсць правальныя матчы як з Віслай. І ў матчы з Віслай ведаеш, што не спрацавала. Там выпалі два гульцы. І гэта быў Гіцель, які адпачываў пачатак, а потым увайшоў у гульню вельмі цяжка. Мы пабачылі, што Гіцель павінен быць разыгрэтым, каб гуляць. Яму, Угу. калі ён так адпачывае крыху, гэта ўжо не той гулец. І другая рэч, там увогуле не працавалі флангі. Там пачаў Штерлек, а не Фрейхофер, і у Хакума Абвестайгума амаль нічога не атрымлівалася. І тут я хацеў бы сказаць пра тое, як у гэтай камандзе раскрыўся Цім Фрейхофер, які вырас з проста выпускніка сваёй акадэміі у гульца, які вырашае. І ён не бачны насамрэч. Ну, калі мы кажам про Берлін, ну, у нас есть Гіцель, у нас есть Лас Андерсон, вось яны робяць все там. Есть суперперспектыўны Нільс Ліхтляйн, ёсць там Віда, ёсць Марсеніч, ёсць Мілослаўлю, і, напэўна, ніхто не скажа пра Фрейхофера. А Фрейхофер, вось, просто тут і зараз ён паказвае, што, ну, хлопцы, мне насамрэч вось гэтыя вашыя добрыя словы, яны да аднаго месца. Я буду гуляць, так што вы самі пабачыце. Так, таксама на нашых вачах можна сказаць, што нараджаецца новая зорка ў Берліне. Яшчэ я скажу пра аднаго гульца. Там быў момант, калі выпаў Лас Андерсон, і ўсе такі, ну, як мы без Ласа Андерсона? Лас Андерсон, ён з Гіцелем робіць всю гэтую магію. Выходзіць Матіас Ланхоф, такі, ведаеце, хлопцы, вам прыйдзецца вывучыць маё прозвішча. Ну так, і вось зараз у гэтым туры, бягучым у сённяшнім паядынку, Берлін не пакінуў шансаў Вецлару 38-29. То бок з камандамі сярэдняй часткі турнірнай табліцы і з ніжняй, ну, яны проста змагаюцца абсалютна ўпэўнена, без правальных адрэзкаў, без разгубленасці, без нічыіх. Перадаём прывітанне ў Гановер. Там ладна нічыя з Лемхам. З Лемхам. Але гэта хутчэй выключэнне. І так, гэты Берлін пасталеў. Калі мы глядзім на тыя годы, калі яны гублялі чэмпіёнства, будучы першымі увосень, то другая палова гэта, ну, мы вельмі не любім там выезды ў Баварыю, бо там мы губляем пункты з усімі, мы не вельмі ўпэўненасць сябе адчуваем у дэрбі, у всякіх там усходне германскіх, скажем так. Вось там губляліся пункты. Цяпер не губляюцца, але мне штосьці падказвае, што не хопіць гэтага для чэмпіёнства. Думаю, што не будуць яны чэмпіёнамі ў гэтым сезоне, прынамсі. І у нас застаецца Мельзунгем. І Мельзунгем мне нагадвае вось той Берлін, які добра пачынаў, але дрэнна скончыў. Мельзунген вось зараз феерычнай манерай перамог Лейпцыг, а вось да гэтага былі пытаннячкі да яго. І вядома, што вось адсутнасць вось гэтай стабільнасці зараз на сённяшнім адрэзку перад паўзай зборных атрымліваецца. Ну, яна можа аўкнуцца. Гэта будзе шмат каштаваць. Насамрэч, на фінішы. І выглядае так, што яны стаміліся крыху, бо
ну, не гуляла гэтая каманда на такім узроўні раней. Ну, то бок яны, канешне, бралі сваё, але можа яны выдаткоўвалі больш сіл, чым трэба было нават. І падаецца, што да іх ужо пачалі рыхтавацца па-іншаму, не так, як восенню. Таму гэта гуляе з імі на вельмі дрэнны жарт. Вось на дадзены момант. Ці здолеюць яны сабрацца? Ну, можа, і здолеюць. Мы не ведаем. Патэнцыял ёсць, але мне падаецца, што не. Шмат залежыць, мне здаецца, ад кандыцыі Ціма Кастанінга і ад Баленсіягі. І ад абароны. Калі То яны бок будуць і ад Крыштапанца таксама. калі яны будуць паказваць у абароне тое, што яны робяць, то гэтага можа хапіць. Ну, прынамсі, на месца ў лізе чэмпіёнаў. Так? Ну што, я прапаную скончыць на прадказанні тройкі за 12 тураў да канца. Ну, давай. Кіль, Мельзунген, Магдебург. Кіль, Берлін, Магдебург. Вот тут два з трох Мы супадаюць. сімвалічна забілі. Ну што, гэта было цікава. Сустрэнемся праз 2 тыдні, там крыху паабмяркоўваем зборныя. Напэўна, ўжо будуць нейкія там удзельнікі чэмпіяната Еўропы. Да сустрэчы. Дзякуй, да сустрэчы.